Лыскава – даўняе мястэчка Ваўкавышчыны, блізка мяжы гістарычнай Літвы з Палешчам. Сёння гэта вёска, але цікавостак у ёй не менш, чым у якім горадзе. Напрыклад, што за супольнасць місіянераў, якія збудавалі тут касцёл і кляштар? Што это такое? Ордэн, не ордэн, закон, не закон. Адкуль узялася тут унікальная царква, унікальная архітэктуры, адзіная такая ў краіне? Як сталася, што прынамсі 5 вуліцаў не змянялі свае назвы на працягу 300 гадоў? Нават перажылі ўсе тыя камуністычныя татальныя перайменаванні. Як сталася, што з Лыскавам звязаны пачаткі польскага сентыменталізму літаратурна-мастацкага стылю 18 стагоддзя? Якім чынам у Лыскаве адзначыліся паўстанцы Кастуся Каліноўскага? Пойдзем, паглядзім і пра ўсё пагаворым. Мястэчка Лыскава упершыню згадваецца ў пісьмовых крыніцах пад 1504 годам. Мястэчка нібы звычайнае, але на самой справе надзвычай цікавае і помнікамі, і сваёй гісторыяй. Тут унікальны комплекс касцёла і кляштара місіянераў, тут унікальная царква 30-х гадоў 20-го стагоддзя, тут побач каралеўскі замак, руіны сінагогі, на жаль, сінагога не ацалела. Тут адбываліся вельмі цікавыя гістарычныя падзеі, сюдой праязджалі вялікія князі, каралі на паляванне ў Белавежскую пушчу, потым праязджалі расейскія цары таксама на паляванне. Тут адбываліся незвычайныя падзеі, напрыклад, удалы бой паўстанцаў пад камандай Рублеўскага 1863 годзе супраць царскіх карнікаў, і тут мястэчку паўстанцы пакаралі аднаго настаўніка, які надта верна служыў расейцам. І нават тут, у цэнтры мястэчка, захаваўся кавалак сапраўднай брукаванкі. Там асфальт, а тут перад касцёлам 100 метраў гістарычная забудова, гістарычная брукаванка, па которой можна спакойна сёння прайсціся. Мястэчка Лыскава ў Пружанскім раёне доўгі час было дзяржаўным, гаспадарскім, з невялікімі перапынкамі амаль да 18 стагоддзя. Гэта даволі рэдкі выпадак у гістарычнай Літве, дзе вельмі шмат дзяржаўных маёнткаў на працягу 15-16 стагоддзяў перайшло ў прыватныя рукі, да магнатаў і шляхты. З канца 17 стагоддзя уладальнікам маёнтка стаў род быхаўцаў Гербы-Магіла. Менавіта ў бібліятэцы Александра Быхаўца у суседніх Магілёўцах Тэадор Нарбут знайшоў знакаміты летапіс Вялікага княства Літоўскага хроніку Быхаўца. Вельмі цікавы помнік – это Лыскаўскі замак. Размешчаны ў паўкіламетра ад вёскі у забалочанай мясцовасці на беразе рэчкі Мухі. Адна з назваў гэтай рэчкі – унікальная сістэма ўмацаванняў. Сам замак даволі вялікі, 70 на 70 метраў амаль, 68 на 68 квадратны ў плане. Ён быў драўляна-земляным, захаваліся адно таму толькі земляныя валы. Відаць, добра праездаты замак і некалькі лініяў валоў. З боку напольнага, которое таксама калісьці было балотам, збудаваны адзін вал за межамі замка, праз 90 метраў другі вал, і невядома дакладна, для чаго гэтыя валы. Магчыма, яны прызначаліся не так, як для абароны, а як меліярацыйныя насыпы пасля рвоў, і таксама як дамбы, якія абаранялі замак ад паводак, і таксама меліярацыйная задача гэтых валоў і равоў тое, каб можна было проста дабрацца да замка самім яго жыхарам. Хоць пра Лыскаўскі замак вядома вельмі мала, і археалагічныя раскопкі праведзеныя адноразведачныя, але ўжо сама форма ягонага плана, прамавугольнік амаль квадрат, паказвае на час ягонага стварэння. Найверагодней неспакойнае 17 стагоддзе, калі варожыя расейскія аддзелы банды ды кодлы сваіх гіцляў гарцавалі па ўсёй краіне. А замак быў немалы і з багатай гісторыяй, пра што сведчаць легенды з ім звязаныя. З замкам у Лыскава звязаныя прынамсі дзве легенды, запісаныя яшчэ ў 19 стагоддзі знакамітым фалькларыстам Міхалам Федароўскім. Паводле першай замкам валодала нейкая пані Бэня.
выразна аналогія да каралевы Боны. Але ў час вайны, калі ваявалі рускія з палякамі, замак спалілі, палац разбурылі, а сама Бэня ледзьве уратавалася. Таму яна пракляла гэтае месца, і доўга людзі потом чулі енкі і плачы на замкавых валах, а часамі тут бліскаў агонь, які згасаў пры набліжэнні чалавека. А другая легенда звязана ўжо хіба з паўночнай вайной, бо тут быў бой шведаў з расейцамі, і мясцовыя жыхары хавалі целы забітых пасля гэтага боя. І аказалася, што ў аднаго жаўнера на пальцы дарагі пярсцёнак. Яны не змаглі яго зняць, проста адсеклі палец. І вось пасля гэтага доўга ў вёсцы з'яўляўся прывід бяспалага жаўнера, пакуль жыхары нарэшце не паклалі ў магілу косткі ад таго пальца. Непадалёк ад вёскі Лыскава яшчэ перад вайной знаходзілася вялікая сядзіба, на месцы якой мы зараз стаім. Эта сядзіба складалася з парка, і от то, што мы тут бачым, это парк, менавіта тое, што сталося ад сядзібы. Немашака ніякіх слядоў збудаванняў. Руіны только где-то там заросшыя травы гаспадарчых пабудова, а тут быў палац драўляны, атынкаваны, з калонамі, як належыць шляхецкаму палацу. Ён стварыўся, гэты ансамбль у сярэдзіне 19 стагоддзя пачаў фармавацца асновай пейзажнага парку. Парк быў пейзажны, набліжаны да прыроднага. Фонам былі ліпы, ёсць клёны, ясені, вербы рэдкія, акацыі, вельмі шмат бэзу. Палац згарэў у часы Другой святовай вайны, і зараз паступова гэта все зарастае лесам. Сюды вельмі цяжка дабрацца, можна даехаць толькі спецыяльным аўто па задарожнікам. Трэба доўга ісці пехам, і калі б не мясцовыя людзі, то немагчыма гэта месца знайсці. І калі глядзіш на гэта грамадныя паркавыя дрэвы, тое, што ад іх асталося, відаць, што гэта сляды парка, уражанне такое, я скажу, страшнаватае. Шляхецкая сядзіба каля Лыскава мела ўласную назву Адамкаў, магчыма, ад Адама Быхаўца, які быў тут гаспадаром у 19 стагоддзі. А пра апошняга ўладальніка Лявона Быхаўца, загінуўшага ў сталінскіх лагерах пасля 1939 года, засталіся звесткі, што хоць ён судзіўся з мясцовымі людзьмі за балота, не ўспаміналі пра яго дрэнна, а больш сімпатыяй, бо хадзіў па балотах у лазовых ці ліпавых лапцях і з людзьмі вольна размаўляў па-беларуску. Ад сядзібна-гаспадарчага комплексу ў Адамкаве нічога не засталося. Вялікі парк, які меў складаную планіровачную схему ў стылі эклектыкі, настолькі здзічэў, што сёння візуальна ўспрымаецца як лясны масіў. Сёння троіцкі касцёл у Лыскаве руіна, але руіна з яшчэ моцнымі сценамі, якія цалкам паддаюцца аднаўленню. А збудаваны касцёл у 18 стагоддзі, і, магчыма, да будовы прычыніўся прыдворны архітэктар Сапегаў Ян Самуэл Бекер, майстар спалучэння стыляў барока і класіцызму. І гэта відаць з галоўнага фасада касцёла, дзе скампанаваныя барочныя крылы з выдатным такім класічным порцікам. Внутры касцёла нават, нягледзячы на адсутнасць даху, захаваліся часткова роспісы, у тым ліку ў тэхніцы грызайль. Касцёл Найсвяцейшай Тройцы, збудаваны супольнасцю манахаў-місіянераў у 1763-1785 гадах, перажыў не адну перабудову. Пасля 1841 года быў парафіяльным, а пасля паўстання 1863 года стаў праваслаўнай царквой. Вернуты каталікам пры міжваеннай Польскай рэспубліцы, моцна пашкоджаны пасля Другой святовай вайны, у 1960 годзе быў зачынены і пакінуты на разбурэнне людзьмі і часам. Але нават цяпер, больш чым праз паўстагоддзя, ягоныя муры ўражваюць трываласцю і манументальнасцю. Значна лепш захаваўся будынак кляштару місіянераў. Дакладней трэба гаварыць не кляштару, а дома, дзе жыла супольнасці інтэрната. Таму што місіянеры – это такая супольнасць гэта не ордэн, бо тут не абавязковым было прымаць манаскія шлюбы. Яны проста жылі братэрскімі супольнасцямі ў хрысціянскай любові. Называлі іх яшчэ лазарысты па манастыру Сен-Лазар,
які ў 17 стагоддзі перадалі гэтай арганізацыі. Будынак нібы збудаваны ў стылі барока 18 стагоддзя, але мае выразна класічны фасад такімі характэрнымі трохугольнымі порцікамі з рустоўкай на сценах і ў форме уяўляе сабой літару кірылічную «П». Каля касцёла місіянераў знаходзіцца магіла паэта Францішка Карпінскага, аднаго з пачынальнікаў польскага сентыменталізму 18 стагоддзя. Это шляхціц, народжаны ва ўкраіне, у Варшаве стварыў літаратурны гурток, быў блізкі да каралеўскага двара, атрымаў пры дапамозе сваіх сяброў ад караля ўдзяржання адзін з суседніх такіх маёнткаў, пераехаў тут жыў і не толькі пісаў, але рэалізоўваў на практыцы свае ідэалы, працаваў сялянамі ў полі, збіраў беларускі фальклор, беларускія песні, беларускія вершы і пахаваны таксама тады зрабілі над пахаваннем такое надмагілля ў форме простай сялянскай хаты. І надпіс «Оту мой дом убогі». Францішак Карпінскі жыў у 1741-1825 годах, быў літаратарам і ўвогуле арыгінальнай асобай, пра якога сёння сказалі б чалавек багемы. Ягоны жыццёвы шлях сведчыць пра незалежнасць характару. Гэты чалавек не любіў рабіць тое, што яму не адпавядала, і меў дастаткова сілы духу, каб жыць як хацеў. Творчасць Карпінскага і сёння застаецца запатрабаванай. У беларускіх касцёлах ягоныя творы выконваюцца падчас імшы. Kiedy ranne wstają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwaną, Boże wielki. Царква Раства Багародзіцы – унікальны помнік архітэктуры для Беларусі. Яна не такая ранняя, не такая старажытная. Царква была пастаўленая ў 1933 годзе пры паляках яшчэ, калі Лыскава знаходзілася ў міжваеннай Польскай Рэспубліцы. Унікальнасць царквы палягае ў тым, што гэта стыль абсалютна не характэрны для Беларусі. Называюць даследчыкі, што гэта такі стыль закапанскі. Маецца на ўвазе закарпацкі. Это ў Польшы называецца стыль закапанскі. І таксама дабаўляюць, што тут яшчэ маюцца рысы архітэктуры мадэрн. І сапраўды, калі паглядзіш асабліва збоку, гэтыя шатровыя перакрыцці, гэтыя ступені дахаў, которые тут відныя. Царква была калісьці накрытая гонтам, трох'ярусная такая званіца з характэрнымі таксама цыбулінамі, нават не цыбулінамі купаламі, которые нідзе ў Беларусі практычна да сённяшняга дня не сустрэнеш. Царква Раства Багародзіцы стаіць на месцы даўнейшага драўлянага храма, які яшчэ ў 19 стагоддзі быў разабраны, бо ўжо спарахнеў ад старасці. Цяперашнюю царкву будавалі ў 1930-1933 годах. Архітэктар Станіслаў Пятроўскі творча падышоў да праекту, натхніўшыся арыгінальным стылем уніяцкіх храмаў Закарпацця, дадаўшы некаторыя элементы стылю мадэрн. У выніку ў Лыскаве з'явіўся эксклюзіўны для Беларусі помнік драўлянага дойлідства. Айцец Александр, у вас вельмі утульны, дагледжаны храм і мора абразоў. Што гэта за абразы? Разных эпох і разных народаў. Тут, можа, з 50 іх? Ой, больше, 157, если маленький считать и великий все. Дело в том, что разных эпох. Например, Тихон Задонский. Это еще царского времени. Вот это еще за униатских часов икона. С тех времен. Одна и другая рядом. Уже пересвечены во православие пересвечены. Да. Матерь Божию почитают все христиане древних религий. Это при царе написаны. Афанасій Брестський, вон там, бачите, він в 904 году, як Гродненська єпархія відкривалась. Олександр Невський, як Олександра II життя була спасена. Тут разного времени, разных эпох иконы. А ці шмат людей ходять у храм у вас? Сейчас
связи с коронавирусом, то вообще пару человек ходит, а в неделю и свята человек 25-30, вот так. Хотя приход в своє время був великий. Лыскава і Лыскава – шараговая назва, нібыта шараговае мястэчка, размешчана на мяжы Літвы гістарычнай і Палешча. Але калі пачынае заглыбляцца ў гісторыю, калі сюды прыедзеш, калі пачытаеш нейкія дакументы, нейкія гістарычныя артыкулы і кніжкі, выяўляецца, што гэта зусім не шараговая мясціна. І цікавыя помнікі, і незвычайныя гісторыі, прычым вельмі важныя гісторыі, падзеі не толькі для гэтага паселішча, але для ўсёй Беларусі. Сапраўды, бясконцы твоей дарогі, бескрайняя твоя гісторыя, Беларусь.